Накіроўваліся на могілкі, аднак трапілі ў ізалятар часовага ўтрымання. Двое нецвярозых грамадзян Літвы, затрыманыя беларускімі пагранічнікамі, абвінавачваюцца ў парушэнні дзяржаўнай мяжы. Інфармацыю аб падазроных асобах у памежнай зоне беларусам перадалі літоўскія калегі. Пасля праверкі мясцовасці нашымі памежнікамі былі выяўлены і затрыманы ля вёскі Дайнука Астравіцкага раёна двое грамадзян Літвы. Мужчыны аказаліся жыхарамі літоўскіх вёсак, якія знаходзяцца непадалёк беларускай мяжы. Парушальнікі прызналіся, што ў працэсе распіцця спіртных напіткаў яны вырашылі наведацца на могілкі ў суседнюю краіну, дзе пахавана іх далёкая сваячка. Аднак ажыццявіць задуманае ім не далі памежнікі, якія затрымалі нецвярозых нелегалаў. Зараз літоўцам пагражае штраф і дэпартацыя з забаронай уезду ў Беларусь тэрмінам да 5 год.